4 кніга цароў, раздзел 24. У дні яго выйшаў Набукаданосар, цар Бабілона, і Ёакім стаў яго паслугачом на 3 гады, і пасля узбунтаваўся супраць яго. І Господ паслаў на яго дружыны халдэяў, і дружыны Сірыі, і дружыны Мааба, і дружыны сыноў Амона, і паслаў іх на Юдэю, каб знішчыць яе паводле слова Господа, якое ён гаварыў праз паслугачоў сваіх прарокаў. Асталася гэтае дзеля гневу Господа на Юдэю, каб адкінуць яе ад аблічча свайго дзеля ўсіх грахоў Манасы, якія ён рабіў, і дзеля нявіннай крыві, якую праліў і напоўніў Єрусалім крывёю нявіннаю. І таму не захацеў Господ прабачыць. А астатнія дзеянні Ёакіма і ўсё, што ён рабіў, ці гэта не запісана ў кнізе аналаў цароў Юдэі? І супачыў Ёакім з бацькамі сваімі, і замест яго стаў царом Ёахін, сын яго. І цар егіпецкі не выходзіў ужо са сваёй зямлі, бо цар Бабілона заваяваў усё ад ручая егіпецкага аж да ракі Эўфрат, усё, што належала цару Егіпта. Ёахін меў 18 гадоў, калі стаў царом, і цараваў ён у Єрусаліме 3 месяцы. Маці яго называлася Неста, дачка Эльнатана з Єрусаліма. І рабіў ён ліхое перад Господам паводле ўсяго, што рабіў бацька яго. У той час паслугачы Набукаданосара, цара Бабілона, выйшлі супраць Єрусаліма і абклалі горад. І прыйшоў Набукаданосар, цар Бабілона, да горада, калі паслугачы яго абкладвалі яго. І Ёахін, цар Юдэі, разам з маці сваёй і паслугачамі сваімі, і князямі, і еўнухамі сваімі выйшаў да цара Бабілона. І цар Бабілона ўзяў яго ў палон на 8 годзе царавання яго. І забраў ён атуль усе скарбы дома Господа, і скарбы палаца царскага, і зламаў усе залатыя рэчы, якія зрабіў Саламон, цар Ізраэля, у святыні Господа па слове Господа. І перасяліў ён у няволю ўвесь Єрусалім, і ўсіх князёў, і ўсіх ваяроў, 10 000 палонных, і ўсіх майстроў і будаўнікоў, і засталіся толькі найбяднейшыя людзі з народа зямлі. І перасяліў ён таксама Ёахіна ў Бабілон, і маці цара, і жонак цара, і еўнухаў, і магнатаў зямлі забраў у няволю з Єрусаліма ў Бабілон. І ўсіх дужых людзей 7 000, і майстроў і будаўнікоў 1000, і людзей здатных да вайны, і вывеў іх цар Бабілона ў няволю ў Бабілон. І паставіў царом дзядзьку яго Матанію замест яго, змяніўшы імя яго на Седэцыю. Седэцыя меў 21 год, калі стаў царом, і ён цараваў у Єрусаліме 11 гадоў. Маці яго называлася Аміталь, дачка Ярэміі з Лебны. І рабіў ён ліхое ў вачах Господа паводле ўсяго, што рабіў Ёахін. Бо гневаўся Господ на Єрусалім і Юдэю, і адкінуў іх ад аблічча свайго. І Седэцыя узбунтаваўся супраць цара Бабілона.